Дзень добры, панове! Вёска Вялікія Сітцы. А знаходзіцца гэта вёска, паважанае панства, у Докшыцкім раёне Віцебскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, адкуль такая назва, паважанае панства? Сітцы. Ну, некаторыя кажуць, што вось ад сіта. Значит, ёсць вялікае сіта, а ёсць маленькае такое сітца. Ну, мусіць, кажа, тут выраблялі колись гэтыя сітцы. Ну, а я вось калі ішоў сюды, дык мне па дарозе сустрэўся дзядзька адзін. І гэты дзядзька мне вось што расказаў. Ён сказаў, што ў гэтых вось мясцінах колись сузор'е ў небе звалі сітца. Вось, сітца там скарпіёна, сітца дзевы. Вось так, паважаныя. І можа тут вось і жыў які дзядзька такі, значыць, які за зоркамі наглядаў, вось такі зоркагляд. Ды можа тут і такое сузор'е і вынайшаў вось менавіта на гэтым месцы. Знайшоў такое сузор'е, пачаў крычаць: сітца знайшоў, сітца. А чаму не, паважаныя? Усяляк можа быць. Ну дык што, заглянем у гэтую зорную вёсачку. Вось нашы гісторыкі, паважанае панства, гэта ж вельмі разумныя людзі з вялікімі галовамі. Ой, яны сядзяць увесь час, значыцца, над тоўстымі кнігамі пыльнымі і чытаюць іх. І вось, адарваўшы свае разумныя галовы ад гэтых тоўстых кніг, яны сказалі, што сітцы упершыню згадваецца ў летапісах у 1485 годзе. Значыцца, ну і належалі сітцы тады дачцэ трокскага ваяводы Богдана Саковіча Альжбеце, ну, якая была замужам за Міколай Радзівілам. Ну, а вось прыязджала Альжбета з Міколам сюды ці не, аб гэтым вось гісторыкі не ведаюць анічога. Ну, а далей расказваюць гісторыкі. Вось тут у 1567 годзе ўжо ўладарыў Юрась Хаткевіч. Значыцца, яны кажуць, што у летапісах узгадваецца вось так, што паміж Ваўкалатай вось і Порплішчам знаходзіцца дворац Сітцы. Вось, ну, а дворац гэта была такая уласная гаспадарка феадала. Ну, такі комплекс жылых і гаспадарчых пабудоў. Ну, і мусіць вось Юрась Хаткевіч, бывае, едучы, дык заязджаў сюды з хлопцамі адпачыць. Ну, а тут уже ему лазню рыхтавалі, там, ну, в озеры русалак ловили. Ну, а затым ужо вечарам усе разам сядалі, палілі вогнішча, смажылі сала ды спявалі песні. А ў 17 стагоддзі, паважанае панства, значыцца, сітцы ўжо згадваецца як сяло. І вось гэтае сяло, значыцца, аблюбавалі сабе шляхцічы бжастоўскія. Ну, бжастоўскія вось да нас на Беларусь, ну, у Вялікае княства Літоўскае, яны прыехалі з малой Польшчы, недзе ў першай палове 17 стагоддзя. І вось адносіліся яны да гербу стрэля. Дык вось нехта з тых бжастоўскіх, которые прыехалі сюды вось у сяло Сітцы і аблюбавалі сабе гэтае сяло, узялі і заклалі тут адразу парк, паважаныя, барочнага стылю. І парк той закладзены бжастоўскім часткова, паважаныя, захаваўся і да сённяшняга дня.
парк, паважанае панство, бжастовские посадили, значит, у выглядзе 6 прамавугольных баскетов. Ну и баскеты гэта утварали уже аллеи, и на аллейках липы бжастовские садили так щільненько, где полметра одна от другой. И коли гэты липы вырастали, то они утварали таки зеленый коридор. Ну а в этом коридоре у стенах у липовых рабілі альтаначки. Ну и в этих альтаначках уже сидели паненки с паничами, размаўляли там вось, ну, об зорках, об птицах, об надворье, ну и признавались один одному у каханні. Посярод парку бжастовскія поставили себе дом, ну и всю свою эту сядзібу обнесли агароджаю. А на галоўным уваходе, значит, у сядзібу поставили вот гэтую трох'ярусную браму. Тут, правда, яшчэ каля брамы стояла калісьці при іх и драўляная царкоўка уніяцкая. Ну, царкоўка была драўляная, для нас это не захавалася. А вось браму поставили з буйнапамернай цэглы, добрай цэглы, потому что як не спрабавалі її разбить не змаглі. И она все ж таки дайшла до наших дзён. Тут у сярэдняга ёсць вінтавыя лесвіцы такія, па якіх можна падымацца наверх. А вось там у нішы, там быў калісьці гадзіннік. І механізм гэтага гадзінніка быў зроблены з дрэва мясцовым майстрам. І гэты гадзіннік быў нават з зязюляю. Яна тут выскоквала і казала ку-ку. Вось тут, панове, калісьці ля гэтай брамы сустракалі гасцей. Тут, значит, кунтушы, падпаязаны слуцкім паясом, шабля на баку. Пан бжастовскі стары каціў уже бочачку мёду ці старажытнай карамбабуліка павітаць гасцей. І казаў: «О, дзякуй, дзякуй, паночкі, што вы заехалі, што не абмінулі мяне старога, ды завіталі ў госці. Дайце абдыму вас, родныя мае паночкі». О, колись было. Але зараз, панове, ніхто тут уже не выйдзе, не павітаецца і не абдыме, таму што нікога тут зараз няма. І няма каму, паважанае панства, тут зараз прыглянуць за гэтым вось 300-гадовым помнікам беларускага барока, каб захаваць яго вось хаця б у такім выглядзе для нашчадкаў.
з боку да брамы паважаны вось раней было прыбудавана такое доўгае збудаванне. Вось гэта збудаванне яно называецца кашары. Вось такія кашары іх будавалі вось пры палацах, пры замках, пры гарадскіх валах, і тут колись размяшчаліся ваенныя гарнізоны. Ну, часы, панове, былі розныя, і прыходзілася вось трымаць пры сваіх палацах ваенны гарнізон, каб вораг які знянацку не напаў. Ну, але зараз, панове, ад гэтых вось кашар засталіся толькі руіны. Праўда, хто вось будаваў, панове, тут гэтыя кашары, трымаў тут ваенны гарнізон, вось гэтага я вам сказаць не магу. Можа, гэта шляхцічы бжастовскія, а можа і наступныя владары шляхцічы дамейкі, бо ў 1798 годзе, значыцца, вось сітцы становяцца ўласнасцю роду дамейкаў, якія адносіліся да гербу Дангель. Ну, а першым гэтага роду дамейкаў тут стаў уладарыць гэты Тадеуш Казіміравіч Дамейка, які з'яўляўся родным дядзькам знакамітаму Ігнату Дамейку. Гістарычная даведка. Дамейка Ігнат Іпалітавіч нарадзіўся 31 ліпеня 1802 года ў маёнтку Медведка Карэльскага раёну. Удзельнік вызваленчага руху на Беларусі. Скончыў фізіка-матэматычны факультэт Віленскага універсітэта. У час вучобы пасябраваў з Адамам Міцкевічам. У 1819 годзе прыняты ў таварыства філаматаў. Удзельнік паўстання 1830-1831 год у Польшчы і на Беларусі. Змагаўся ў арміі генерала Хлапоўскага. Пасля паразы паўстання эмігрыраваў у Францыю. Скончыў горную школу ў Парыжы. У 1838 годзе па кантракце выехаў у Чылі, дзе заснаваў мінералогію, стварыў этнаграфічны музей, падрыхтаваў праект арганізацыі школьнага навучання, увёў у Чылі метрычную сістэму вымярэння, напісаў падручнік па фізіцы і мінералогіі. Чылійскі ўрад абвясціў Ігната Дамейку героем рэспублікі. У яго гонар выбіты медаль і пастаўлены помнік у Сантьяга. Памёр у Чылі 23 студзеня 1889 года. Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, паважаны панство, на цэлы год прысвяціла вось менавіта нашаму земляку Ігнату Дамейку, прафесару, геолагу, даследчыку. Другую частку вось свайго жыцця ён пасля паразы паўстання супраць царскай Расіі быў вымушаны правесці вось у эміграцыі ў Чылі. І вось там у Чылі яшчэ пры жыцці прызналі ягоную геніяльнасць. Вось у Чылі ў гонар Дамейкі названа і гара, і пасёлак. Ёсць, дарэчы, і мінерал такі Дамейкіт. Ну, але ўсё ж такі вось гэта чылійская гасцінная зямля не замяніла яму радзімы. І ён да канца сваіх дзён заставаўся вось такім вось беларусам-ліцвінам. Тут у Сітцах жыў родны дзядзька Ігната Дамейкі, і тут у яго было 3 стрыечныя браты. Гэта Александр, Казімір і Люцыян. І вось сюды Ігнат Дамейка прыязджаў да дзядзькі яшчэ малым. Тут яны з братамі бегалі вось па парку, збіралі каменьчыкі. А пасля, калі вырас, ён уже прыязджаў сюды дарослы. І магчыма, што тут вось пад гэтым дубам ён з братамі разам стаяў, значыцца, і вёў размовы аб вызваленні і незалежнасці роднай бацькаўшчыны Беларусі, Літвы. І гэты дуб, панове, ён чуў іхнія размовы, таму што гэтаму дубу, панове, уже налічваюць больш за 500 гадоў, уяўляеце? Ён тут бачыў, што рабілася ў 17, 18, 19 і 20 стагоддзях. Вось. І вось мясцовыя жыхары яшчэ ганарацца і тым і расказваюць такую легенду, што тут, кажуць, калісьці адпачываў пад гэтым дубам сам Тадеуш Касцюшка.
Наступным уладаром, паважанае панство, пасля Тадеуша Дамейкі тут стаў ягоны старэйшы сын Александр Тадеушавіч. Александр Тадеушавіч, ён меў званне камергера і тайнага саветніка, а з 1855 года ён з'яўляўся маршалкам, значыцца, дваранства ўсёй Віленскай губерніі. І вось менавіта ён і вырашыў тут усё перапланаваць. З барочнага стылю ў стыль класіцызму. Ён тут паставіў шмат гаспадарчых пабудоў, а таксама перабудаваў палац Бжастовскіх. І вось паставіў перад палацам вось гэтыя калоны. Дарэчы, панове, на вялікі жаль ад таго палаца Дамейка, толькі гэтыя калоны і засталіся. Ды яшчэ вот там склеп. А вось да палаца, паважанае панство, тут прымыкалі аранжарэі. Вось тут у сіцах у Дамейкаў былі вельмі такія шыкоўныя аранжарэі, у якіх расло вельмі шмат, значыцца, субтрапічных і трапічных раслін. Тут вось у гэтых шкляных аранжарэях да столі падымаліся араўкарыі, пальмы, апельсіны, лімоны. Тут расло вельмі шмат розных руж. А вось гэта рэшткі тых аранжарэй. І вось тут у нішах рос вінаград. І ў гэтых нішах, паважаныя, тут вырошчвалі вінаградныя смаўжы. Вось, панове, тут і зараз шмат па парку. Ну, правда, яны яшчэ пакуль не прачнуліся. Дык вось гэтых смаўжоў адсюль. Вось тут збіралі іх, значыцца, на гэтых сценах і ў пасудзінах спецыяльных. Адсюль вось сітцаў везлі да Парыжу і да Варшавы. І ўжо варшавяне і парыжане у рэстарацыях сядзелі, казалі, падайце нам гэтых смоўжыкаў, значыцца, сітцаў пакаштаваць. Калі вось, паважанае панство, пачалося паўстанне 1863 года, то адзін з Дамейкаў, Люцыян Дамейка, ён прыняў актыўны ўдзел у паўстанні і падтрымаў Кастуся Каліноўскага. Але вось пасля паразы паўстання за ўдзел вось Люцыяна Дамейкі ў паўстанні сітцавы хацелі адабраць, але Александр Тадеушавіч, маршалак усяго дваранства Віленскай губерніі, ўсё ж такі змог неяк выкруціцца і зрабіў усё так, каб сітцы пакінулі за Дамейкамі. Развяжите вы мне крылья, дайте волю полетать, свою заброшенную долю я полячу ей искать. Прежде чем страну родную я направлю свой полет, я расспрошу про мать родную, где и как она живет. Может, с горы и до сады она давно уж умерла. Ты забери меня с собою, кабы не видала горя я. Ох ты, дочь моя родная,
куда я буду забирать? А ты еще совсем малая, тебе же надо погулять. Апошнім уладаром сітцаў з роду Дамейка па мужчынскай лініі гэта быў Вацлаў Дамейка. Ну, а пасля яго смерці значыцца, сітцы сталі ўласнасцю ягонай роднай сястры Леанілы, якая была замужам за Паплаўскім. Ну і сітцы сталі ўласнасцю Паплаўскіх. Ну, але Паплаўскія тут владары толькі пару гадкоў, да 1939 года, ды жыць яны тут самі не жылі. Ну, а хавалі вось уладароў сітцаў вось тут, недалёка ад сядзібы, на звычайных вясковых могілках паноў побач з іхнімі сялянамі. Раней вось тут стаяла невялічкая драўляная царкоўка, а вось у 1910 годзе святар Нядзельскі вырашыў будаваць на месцы старой царкоўкі новую, вось гэтую цагляну. Грошы на будаўніцтва вось дала мясцовая шляхта, дамейкі. Ну і, конечно, сяляне таксама далі грошы на будаўніцтва храма. І спачатку, кажуць, кіраваў будаўніцтвам, быў запрошаны нейкі нямецкі дойлід. Але вось яны будавалі храм, але такі грошы скончыліся, той немец сказаў, што доўг працаваць не хоча, не будзе. Ну і з'ехаў адсюль. Ну, калі грошы знайшлі, то назад яго не запрашалі. А дабудоўвалі гэтую царкву ўжо мясцовыя свае майстры. І 9 чэрвеня 1913 года вось гэта праваслаўная царква была асвечана ў гонар велікамучаніка Георгія Пераможца. Калі ў 1939 годзе сюды прыйшлі бальшавікі, то яны царкву адразу ж зачынілі, і храм не дзейнічаў. Але падчас вось Другой светнай вайны, калі немцы акупіравалі Беларусь, то не дазволілі людзям маліцца Богу вось у царкве. І нават самі, хадзілі вось на службу разам з мясцовымі жыхарамі. І вось з таго часу гэтая царква ў Сітцах так ніколі больш і не зачынялася. І вось цікава яшчэ тое, што вось тут, калі разбіралі паперы, то знайшлі одну цікавую тэлеграму, датаваную 1953 годзе. У гэтай тэлеграме архіепіскап прасіў мясцовага святара, каб той маліўся о ісцэленні і здраві Іосіфа Вісарыёнавіча Сталіна. Ну тут, конечно, без каментарыяў. Ну, не ведаю я, ці выканаў, конечно, загад архіепіскапа мясцовы святар.
У гэтым годзе вось Вялікдзень святкуюць усе разам і каталікі, і праваслаўныя. Я, панове, віншую вас усіх з гэтым вялікім светлым святам, Воскресеннем Гасподнім. Шчасця, здароўя і поспехаў. І ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!